Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць мы сёння будзем з маім шаноўным госцем, блогерам і візіянерам Александром Кныровичем. Наконт блогера, ну гэта зразумела, а да прыкладу яго YouTube блог Кнырович План выдатная праграма, якую заўсёды гляжу і вам раю подписываться. Пра візіянерства трошку пазней, але давайте вось з Кныровича Плана, з блогерства, з ютуберства, з влогерства, з усяго астатняга, і пачнем. Я ўжо так пачынаю закидывать такія, можа быть, 10 намёкі на тое, якую мы сёння, можа, 10 нават склізкія тэмы будзем закранаць. Вы далі падставы для гэтага, але пачнем з сур'ёзнага. Ваша праграма, свежая праграма на YouTube-канале Кнырович План датычна сітуацыі з лекарамі, з дактарамі ў Беларусі. Вы ўжо абмяркоўвалі з маім калегам гэтую тэму на мінулым эфіры, але што новага ўсё ж таки пры падрыхтоўцы гэтай праграмы на сваім канале стала вядома, да якіх высноваў вы прыйшлі? Ўсё ж таки, можа быць, не ўсё так адназначна, не ўсё так дрэнна, можа быць, ну не врод жа цэлы кіраўнік, які ён сябе лічыць Беларусі, Лукашенко. Галоўны лекар Беларусі, Да. ці галоўны санітар. Ну, ці галоўны спецыяліст па мыцці прабірак у польскіх лекарнях, да. Добрый дзень, паважаныя сябры. Ну, вы бачыце, што сёння у нас размова з Дмітром, а не як звычайна з Павлом, таму, напэўна, будзе нейкі іншы рытм. Але, як заўжды, пішыце ваши каментары, задавайце пытанні, мы абавязкова на іх адкажам, асабліва, калі вы дапаможаце Еўрараду невялікім донатам. Што ж датычыцца майго асабістага канала, то, канешне, як анансаваны раней выпуск, ён выйшаў, канешне. І, ну, высновы-то ўсё тыя ж. Гэта вельмі страшныя лічбы, насамрэч страшныя лічбы, таму што, ну, ведаеце, калі Магілёўскі ісполком справаздачыцца аб тым, што ў іх закрыта 99% гэтых вакансій, і ў наступным радку піша, што гэта 99% закрыта 74% людзей, то бок усе людзі, усе лекары працуюць вышэй, чым 1,3 стаўкі. Усе, ввогуле, гэта нейкі стандарт. Вялікая колькасць працуе на 1,5 стаўкі, і толькі за кошт гэтага яны ў нас як быццам закрыты. І сярэдні, ну, мы таксама казалі гэтай лічбы, сярэдні працоўны тыдзень у лекара зараз 55 гадзін. 55, не 40. Гэта парушэнне трудового заканадаўства і шмат чаго цікавага, ну, аб чым мы не казалі мінулым разам. Напрыклад, там у відэо ёсць дакладны графік. Я, конечно, яго памяняў там трохі месцамі, каб не было зразумела, якая бальніца, які чалавек, таму што, конечно, как бы гэта было некая у нас зноў экстрэмісцкая справа. Але ты бачыш, вось, ведаеце, працоўны графік у чалавека, і ён працуе больш за 60 гадзін у тыдзень, але ён працуе па 3 разных должностях, гэтых самых разных месцах. Гэта он зав аднім аддзяленнем, зав іншым аддзяленнем і тэрапеўт. І вось, канешне, ён у статыстыку, у справаздачу, ён трапляе як 3 разных чалавека. Вось, таму што ён працуе на разных пазіцыях. Але сапраўды у яго вельмі напружаны графік. Канешне, калі ты прыйдзеш да такога лекара, то ты разумееш, што ты для яго гэта 356 чалавек за гэтыя 24 гадзіны. І, канешне, ну, калі ты параўноўваеш становішча з лекарамі ў Польшы, ну, нікаму не прыйдзе ў галаву так ставіцца да лекараў і прымушаць іх працаваць па 1,5 стаўкі. Чаму гэта прымус? Ведаеце, Зміцер? Таму што вось мы рабілі гэта відэо на падставе даследавання пытанак, якія робіць каманда Стаса Салав'я, і дзякуй вялікі, гэта зам прадстаўніка па сацыяльнай палітыкі ў АПК. Вось, і там высновы з гэтага даследавання яны якія? У тым, што краіне дзейнічае сістэма прымусу. То бок сам калектыў, само кіраўніцтва гэтых бальніц, лекарень гэтых, яно цісне на лекараў у якім сэнсе? Ну, а хто ж будзе лячыць? Ну, такое становішча. І Лукашенко кожны дзень кажа, ну, понимаете, такое становішча. Мы амаль там, ну, мы на вайне, у нас такія часы, трэба трохі пацярпець, как по-беларуску. Трываць. Трываць. І ты задаеш себе пытанне,
Якая вайна ў нас? Якая вайна ў Беларусі? Чаму чалавек 30 гадоў павінен трываць? Таму вось такое відэо мне было вельмі цікава яго рыхтаваць, таму што яно па лічбах і вельмі сумна аб гэтым казаць. І найбольш сумная рэч у тым, што вельмі хутка можна будаўнікоў замесціць, напрыклад, да? Нават IT-праграмістаў, магчыма падрыхтаваць там за 3 гады. Это дастатковы, мне падаецца, не ідэальнага, але праграміста, які можа сам працаваць. Але каб падрыхтаваць лекара, трэба 10 гадоў. Сапраўды трэба 10 гадоў, то бок гэта сітуацыя, якая стратэгічна невырашальная на працягу наступных 10 гадоў дакладна. Але вось мы ўжо звярталіся да гэтых словаў, тым не менш, як вы лічыце, наколькі рэальна вярнуць дактароў тых, якія былі вымушаныя пад пагрозай пераследу, пад пагрозай затрымання з'ехаць? Што стрымлівае гэтыя словы там про Лукашэнкі, про тое, што так яны ж там тысячамі стаяць, чакаюць, пакуль мы тут іх пусцім, але ж няма куды браць, тут жа все занята. На полторы стаўкі все працуюць. То бок вот гэта для чаго? Вот ёсць якія... Слухайце, гэта зноў адказ на гэтае пытанне, ён выглядае, канешне, не, і я не магу себе ўявіць врача, які прайшоў праз тое, што ён прайшоў здесь у Польшы, а мы разумеем, што гэта вельмі нелёгка, што ты прыязджаеш з нейкай пазіцыі, ты паважаны чалавек у Беларусі, пачынаеш вучыць язык, зноў пацверджваць кваліфікацыю. Так Польша рабіла ільготныя працэсы, таму што ў Польшы быў недахоп лекараў, якія таксама ў умовах адкрытага адчыненага рынку ў Еўропе, яны з'язджаюць, таму што лекар гэта толькі ў Беларусі, у медыцыне заробкі на 20% меней за сярэднія. У нармальнай краіне яны болей і не на 20%. І таму чалавек, які пражыў некалькі гадоў у Польшы, які зноў пацвердзіў сваю кваліфікацыю. Вы ведаеце, калі беларусам кажуць, што сапраўдны лекар, які спецыяліст, вузкі спецыяліст, напрыклад, там хірург-кардыёлог, да? І ты бачыш справаздачнасць, яго сярэдні заробак зараз 7000 евро. Сярэдні. Гэта не жарт. Гэта не здзекі, гэта нейкія асобныя выпадкі, калі ў чалавека там нейкія залатыя умовы. Не, ты глядзіш статыстыку, і лекар па вузкай спецыялізацыі, добры лекар, атрымлівае ў разы, не ў 2 разы, а ў разы больш, чым у Беларусі, без вось гэтага прымусу. І, канешне, без ідэалогіі усялякай. Таму некалькі тысяч дактароў, якія сапраўды з'ехалі з Беларусі, яны ўжо не вернуцца ніколі. Толькі вымушана, не ведаю для чаго. Але яны зараз нарабатваюць себе такую пенсію Польшы, якая будзе большая, напэўна, за заробак міністра беларускага. І таму, канешне, яны не вернуцца. І ведаеце, вогуле, вось гэтая размова, пачытаеш нашага сябра Ілью Дабратвора, ўсё, трэба павесіцца ў Польшы. Ці то сапраўды стаць у чаргу, каб ехаць назад. Но праўда-то ў чым? Так, ёсць, была пытанка Народнага банка Польшы сярод беларусаў, якія заробкі, якія даходы ў беларусаў. І з пункту гледжання людзей, якія адказвалі, толькі прыкладна 14-16% маюць праблемы з даходамі. А што такое 14-15%? Калі прыехала, напрыклад, 200 000 чалавек, гэта азначае, што ў 30 000 не ўсё добра з даходамі. Яны чамусьці не стаяць на чарзе на межы, але не ўсё добра. Хто такія астатнія? Праграмісты, якія зарабляюць па некалькі тысяч еўра ў месяц. Астатнія, людзі, якія працуюць дальнабойшчыкамі. Мы ведаем, там заробкі вышэй за 2500 еўра месяц у сярэднім. Гэта людзі, якія працуюць на будове, і там таксама непараўнальна з беларускімі заробкамі. Гэта людзі, якія працуюць гандлю. Гэта шмат якіх прафесій, дзе людзі за вось гэтыя 5 гадоў уже пражылі гэты этап, калі яны былі не сацыялізаваны. Так, ёсць праблема у аднаго чалавека з 7, сапраўды ёсць сур'ёзныя праблемы і пытанне, ці можам мы ім нечым дапамагчы. Але, вось так выглядае рэальнасць. Ніяк не ўсе беларусы, якія прыехалі з Беларусі, яны мыюць туалеты ўсё яшчэ 5 гадоў, так, не ведаю, што яшчэ робяць. Кім яны там, бутэлькі збіраюць, ці што робяць, так? Вось, і, канешне, вось такая частка іх
працуе у беларускіх СМІ, які працуюць на Беларусь, напрыклад, мы з метром, ці робяць нейкія грантавыя праграмы як НГО, гэта некалькі тысяч, гэта там доля, не ведаю, 2%. А все астатнія працуюць і, на жаль, не збіраюцца ў Беларусі, пакуль не Беларусі не будзе умоваў параўнальных з Польшай. Канешне, гэта, на жаль, такі страта для Беларусі, вялікая страта, і, конечно, вялікая страта інтэлектуальнага патэнцыялу, таму што наша эміграцыя, яна такая, яна падобная да эміграцыі з расійскай імперыі пасля 17-го года. Крысціяне з расійскай імперыі пасля рэвалюцыі не збегалі кудысьці там на філасофскім параходзе ці там праз Крым. Не збегала эліта. Вось такія справы. Больш падрабязна азнаёміцца з сітуацыяй, як яе бачыць Александр Кнырович, можна, як я ўжо сказаў, на яго YouTube-канале Кнырович План. Спасылачка ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыма, так што заходзьце, глядзіце, падпісывайцеся, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна, не забываючыся рабіць тое самае ўсё для YouTube-канала Еўрарадыё, безумоўна. Ну, каб не прапусціць нашыя сустрэчы з Александром і не толькі іх, а ўсе нашыя выдатныя стрымы, спадзяюся. Давайте, Александр, яшчэ одну тэму закранем з тых, што была і што вас таксама трыгернула. Гэта Лукашенко і рыба. О, так, слухайте, гэта вельмі цікава. Напэўна, я буду здымаць таксама нейкі адмысловы відос. Чаму? Мы ведаем, як некалькі дзён таму ён прыехаў, там нехта пры ім гэты корм карпам стаў, корм для рыбак ел. Ну, вы ведаеце, і зноў я чытаю дзяржаўныя СМІ, і там зноў, ведаеце, гэтая тэма падаецца як спусцілась на нас, не ведаю, благадаць, спусцілася з неба, і вось цяпер у нас есть такое прыгожае прадпрыемства, якое і ікру робіць, і нейкія там рыбкі такія добрыя, там не ведаеш, хто там был, дарада ці, фарэль там была. Вось. І, канешне, я ведаючы, як насамрэч справы, было смешна. Чаму было смешна? Глядзіце. Па-перше, вы едите рыбу? Вы едите рыбу? А колькі? Вось. Таму што, колькі вы едите? Не ведаю, не лічыў, як атрымліваецца. Зразумела. Гледзячы якую рыбу. Я люблю пайсці ў краму, купіць свежага ласося, самому яго засаліць і потым добра, я таксама паважаю такіх людзей, якія так робяць. Я больш па фарэлькі, дарадзе і так далей. Вы глядзіце, міжнародныя гэтыя структуры, якія адказваюць за здароўе, кажуць аб тым, што трэба есці рыбы не меней за 20 кілаграм на год на чалавека. Тады гэта здаровы ўровень патраблення. Наш Белстат кажа, што мы едзім рыбы, беларусы, 15 кілаграм. То бок на чвэрць меней, чым патрэбна. Але потым ты глядзіш так, опанькі, а Мінсельгаз там прод наш кажа не 15, кажа 9. Уявіце себе. Дзве дзяржаўных структуры, якія паміж сабой сустракаюцца дзесьці на нарадах. Адна кажа 15 кілаграм, другая 9 кілаграм. Як так адбываецца? Усё проста. Мінсельгаз лічыць па сапраўдным продажам у крамах. А Белстат кажа пра пытанкі. То бок ён, так як я запытаўся з метро, ён так пытаецца у беларусаў, беларусы кажуць 15. А па чэкаму выходзіць 9. Дзе, праўда, не зразумела. Но калі вы успомніце пра савецкія часы, то мы выраблялі больш за 20 тысяч тонн, гэта другая лічба. Так вось, 15 і 9. І вось атрымліваецца што? Памнажаем гэта на 9 мільёнаў чалавек, атрымліваецца, што мы себе колькі, там, ад 80 до 130 тысяч тонн мы едзім гэтай самай рыбы. А самі прадукуем 14 400. То есть толькі 1/7 ці 1/10 частку. Лічыце, як жадаеце. Все астатняе гэта у нас імпорт рыбы. Но самае цікавае не ў гэтым. Ты адчыняеш дадзеныя праграмы аграбізнес на 2020-2025 год. Наша вось гэтая праграма на 5-годку, і ёсць асобна есть аграбізнес. І там напісана, што 5 гадоў таму, вось мінулым годам было 14 400 тысяч тонн, а 5 гадоў таму было 16 8. А планавалі к 25-му амаль 18. То бок у нас вось гэтая прадукцыя рыбы, яна не расце згодна з дзяржаўнымі найкрыпчайшымі загадамі. Яна з гэтымі загадамі згодна падае.
чамусьці. І ты глядзіш потым на гэтую праграму, дзе ўсё у нас каласіцца. Думаеш, хлопцы, ну як у вас атрымліваецца так аб гэтым распавесці, каб нікоім разам не ўзгадаць, які был вылов рыбы 5 гадоў таму, што ён упаў амаль на 20%, і падзенне гэта падоўжваецца. То бок, хлусяць, робяць выгляд. Ну і, канешне, самае цікавае зміце гэтым, знаеце, што гэта будзе ў атмасферы на Белсаце у нядзелю, гэта будзе такі нейкі малы анонсік. Самае цікавае, з 20 мінут выдання, цяпер уже не на ОНТ, не на Белце, а на нейкім малым YouTube-канале прапагандысцкам, 20 хвілін яны распавядалі пра гэта, і там было 7 хвілін, 7 секунд, якія, магчыма, амаль акрамя мяне ніхто не заўважыў. Раней была праблема мы распавядалі, з беларускай біятэхналагічнай карпорацыяй, якая павінна была рабіць карма, там амінакіслоты, ўсё астатняе. І вось гэтым рэпартажы пра гэтую ферму рыбную вылез главарь нашага камітэта дзяржкантроля Герасімаў і распавёў 7 секунд, ён так скользь сказал, што вось гэта рыбнае хозяйство, яна купляе, дацкі корм. На 80% датский и только на 20% белорусский. На что Лукашенко сказал, так там взятки? Нет, там не взятки. Хабар. Нет, там не хабарніцтва. Наша біятэхналагічная карпорацыя, у якую вклалі $700 мільёнаў, робіць корм, які даражэйшы і якога патрэбна больш, чым дацкага. Вось і ўсё, за ваши 700 мільёнаў. Таму вельмі цікава у нас гэтая рыба атрымліваецца, буду рабіць асобнае выданне, ну і паглядзіце, калі у вас будзе магчымасць, атмасферу. Вось гэты чалавек-карп, які еў корм пры Лукашэнку, ён дацкі корм еў ўсё ж такі ці беларускай вытворчасці? Ну, вы ведаеце, ён еў ўсё ж такі беларускай вытворчасці, але, канешне, мы будзем за ім сачыць, за яго далейшай судьбой, таму што ён, канешне, выглядаў як у Салтыкова-Шчедрына, гэта разумны карась. Так і ведаеце, он разумеў, калі і які корм яму есць. Ну што ж, будзем сачыць як за вось гэтым спажыўцам, едаком рыбнага корма, так і за тое, чым скончыцца для рыбнай гаспадаркі беларускай увага да яе з боку Лукашэнкі. Потому что найчасцей гэта вот як у лепшых Слушайте, як у Динамо Минск, якое как бы Динамо Минск выигрывала. У меня там есть критика, но але ж я выиграла, добра гуляла, и все Беларусь сапраўды приходила на Минск-арену, ну я разумею, нема іншых там, эти шоу у нас, и все болели. И вот оно выиграла ў першым туры, магчыма, Зміцер не сочыць за спортом. Да Динамо приехал Лукашенко з умкой, привез им там сало, мед, чымсьці, навучыў, як гуляць, ты там вось больш у абароне, а вось ты не пускаеш у гэты вугал, і наступныя 4 гульні прайграла і вылецела. Таму увага Лукашенка заўжды адбіваецца на вынікі. Да, ну, поглядим, что там будет и со спортом, и с рыбной господаркой, ну, только умка, вот как-то вот все больше и больше старое. Жыццё у его наладилось. Александр, покольки мы уже закранули эту тему Лукашенки, давайте проанонсуем то, что будет пасля Лукашенки. О, да, дякую вялікі, что вы нагадали. Паважаныя гледачы, дзякуючы Еврараду, у мяне будзе магчымасць размаўляць з вами, не толькі з вами, канешне, не толькі аб тым, як усё дрэнна зараз. Чаму? Таму што, ну вось, і да мяне вельмі часта прыходзіць такое пытанне. І я ведаю, што да іншых ведучых Еврарада таксама прыходзіць такое пытанне, но вось толькі вы крытыкуеце, толькі вы распавядаеце, як усё дрэнна, вы водзіце вось гэта на чыстую ваду гэтых рыбакоў і гэта ўсё. І таму мы будзем рабіць, на жаль, вельмі сціплымі сродкамі, але ўсё ж таки будзем рабіць праграму. Гэта будзе моя асабістая праграма, будзе называцца яна «Пасля Лукашэнкі». І я ў ёй ставлю себе мэты, як Зміцер робіць, намацоўвае нацыянальную ідэю рэгулярна. Дзякую вялікі за тое, што вы гэта робіце, потому што гэта вельмі, канешне, важна разважаць не толькі пра тое, як дрэнна зараз. Так вось я себе ставлю мэтай распавесці вам і для сябе самому уявіць, як будзе выглядаць Беларусь, якую мы все чакаем, якую мы все ожидаем пасля таго, як не будзе
не ведаю якім чынам, але не будзе Лукашэнкі. Таму што, ну, канешне, мала таго, каб змянілася ўлада. Трэба мець яшчэ праект, а што ты будзеш потым рабіць? Я ці нехта іншы. Вось. І таму гэта будзе, канешне, цыкл. Мы пагаворым пра шмат якія тэмы з экспертамі, з прафесіяналамі, канешне. Первый тэставы выпуск выйдзе не ў гэту суботу, а ў наступную суботу, ён будзе называцца пасля Лукашэнкі, і ў ём мы будзем разважаць з Дмітром Круком аб вельмі простай тэме. Якая павінна быць прыватызацыя ў Беларусі? Яна павінна быць, мы разумеем, але якая? Як зрабіць так, каб не было як у Расіі? Каб не было алігархаў, якія раскралі ўсю краіну, каб не было зачыненых заводаў. І вось якая яна павінна быць у 21 стагоддзя, а не ў пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя, мы пагаворым у суботу. Я вельмі спадзяюся, што вам будзе цікава. І для мяне самога, ведаеце, вось, Зміцер, ёсць шмат якіх праграм рэформ. Лябедзька прапануе, там Вольная Беларусь нешта прапануе. Лябедзька прапануе канстытуцыі. Так, але мне падаецца, ведаеце, што заўжды гэта трохі такая, ведаеце, тэлега, якая... Телега по-беларуску есть такой? Воз. Дзякуй. Воз, які стаіць не ў сваім месцы. Чаму? Таму што раней за тое, што ты пачынаеш пісаць рэформу, трэба зразумець, ведаеце, есть такое паняцце тэхнічнае заданне. А якая вось, ну, да чаго мы хацім прыйсці? І вось моя перадача, спадзяюся, што яна будзе рэгулярна, але в суботу наступны толькі тэставы выпуск. Яна будзе пра тое, якое ёсць у вас тэхнічнае заданне на новую Беларусь. Вось чаго мы, вы, чаго мы жадаем, а уже потым пад гэта трэба пісаць рэформы, а не наадварот. Ну і тэмы будуць не толькі эканамічныя, ведаеце, я вельмі спадзяюся, што мы, напрыклад, у адной з тэм пагаворым, ведаеце, Зміцер, пагаворым пра смерць. У якім сэнсе? Ну, мне падаецца, што вось, напрыклад, магчымасць зрабіць эвтаназію, права на аборт і права і смяротнае пакаранне у Беларусі, гэта такое, можна з гэтага зрабіць одну развагу і паразважаць, як павінна быць. Таму вось такі анонс я трохі зацягнуў, але для мяне самого это такі вялікі выклік. Дзякую, што вы нагадалі, Зміцер. Ну, а тым больш, што вельмі шмат прэтэнзій пра тое, што вы там нейкія там праекты законаў пішыце, нешта там глобальнае разважаеце, ну, маецца на ўвазе прэтэнзіі да розных прадстаўнікоў там ці інстытуцый дэмакратычных сілаў. А што вы можаце, пытаюцца вось у дэмсілаў, канкрэтна прапанаваць, якой вы бачыце Беларусь, там тыя ж самыя рэформы па канкрэтных накірунках? Вот вам адказ, да прыкладу, ад Кныровіча і Крука на гэтым разам, а я думаю, што будзе працягвацца. Давайте ўжо калі анонсы. Я ведаю, што вы ў Гданьск збіраецеся з Егоровым на нейкую... Так, гэта таксама мерапрыемства, якое таксама адбудзецца першы раз, у нейкім сэнсе, ну, такое таксама тэставае. Мы заўтра з маім калегай Егоровым будзем у Гданьску і будзем... Ну, папереджу адразу, што як я кажу, што я не палітык зараз і не стаўлю для сябе палітычных мэтаў, таксама гэта не будзе там палітычнае мерапрыемства, але мы пагаворым пра тое, як магчыма... Ведаеце, гэта будзе размова пра магчымасць такіх грамадзянскіх клубаў для дыяспары, якая павінна была бы вырашаць і могуць вырашаць свае пытанні, агульныя беларускія пытанні, але на месцы і, канешне, без удзела беларускіх буйных палітыкаў, таму што ўсё ж такі, ведаеце, палітыка, яна ж базуецца на... Не можа быць, ведаеце, палітык і потым нікаго. Павінна быць наадварот, але ну вось заўтра мы будзем у Гданьску і, канешне, паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Падкрэслю, гэта не палітычнае мерапрыемства. Не прывязанае да выбараў Коордынацыйную раду дакладна. Што можа быць мінус? Таму што можа быць цікавей, чым выбары ў Коордынацыйную раду? Пра гэта, можа быць, мы яшчэ пагаворым, калі атрымаецца. Ну, калі ўжо анонсы, то анонсы. У Гданьск едзе Кныровіч з Егоровым, а хто хоча сустрэцца са мной і паразважаць на розныя тэмы, то, калі ласка, 19-го Брусэль, місія дэмакратычнай Беларусі у Брусэлі, Руа Делла Сценса, не ведаю, як па-французску гэта гучыць, 25, калі ласка, о 15-й гадзіне.
Шо? О 15 гадзіне 19 19, да. Просто название такое доброе. Ру де ля Сенс, наверное, это как бы улица наук, да, науки, красиво. Доброе место. Ну тогда революцион. і мы такія прыгожыя, що ж тут не. Вот, дарэчы, давайте про яшчэ одно расскажыце нам. Что ж вы такі прыгожы накинули з самай раніцы у Фейсбуку, так что там порвала ўсё, что можна у пэўных ваших прыхільнікаў. Один не можа дня пражыць, каб не написать допісу, якім узгадвае Кныровіча, другі ў каменты любіць прыходзіць. Але тэма ЛГБТ. Вось гэта закона, які быў падпісаны Лукашэнкам, прыняты по загаду, там по камандзе палатка і гэтак далей. Чым вас гэтая тэма закранула? Прапаганда ЛГБТ і чалк-фрі і все астатняе. Ну, ведаеце, я как бы учора, калі прачытаў гэту навіну, думаю, ну нет іншых праблем у краіне. Вось усё ў краіне добра, усё квітнее, пахне, расце, толькі прапаганда child-free, яна замінае развівацца Беларусі. Так? Ну вось я калі прачытаў, што вось у нас у Беларусі, у нармальнай краіне, еўрапейскай краіне з'явілось заканадаўства, якое забараняе прапаганду нетрадыцыйных, як там напісана, не ведаю, адносін, child-free, тут же побач як-то педафілія, як яны ў адном сказе себе гэта прыклеілі, я не ведаю. І, конечно, меня трохі подбросила. Думаю, ладно, ранок, добрая раніца, Варшава, солнце, сонненько светит. Напишу-ка я пост. Мне просто злый пост. Да, мне просто трошечку, как бы так, вы патлумачьте, як вы вышли. То есть вот закон про гэтую там покаранне за рекламу и все астатняе, и вы пишете: зараз з нараджальнасцю ў Беларусі абсалютная катастрофа. Фертильнасць, колькасць дзяцей на одну жанчыну 1,1, ну и далее, и далее. Только причым тут нараджальнасць у Беларусі і вот это вот. Слухайте, а якая подстава вот забароны гэтага ўсяго? Ну, па-першае, некія скрэпы, традыцыйныя каштоўнасці. Я спадзяюся, што мы праз там хвілінку іншую паглядзім, як выглядаюць беларускія традыцыйныя каштоўнасці ў Беларусі. А па-другое, гэта, канешне, нараджальнасць. Нам же трэба забараняць аднаполыя гэты шлюбы, таму што бабы павінны ражаць. Гэта ж как бы, гэта галоўны наш герой-любоўнік, кожны раз, калі аб гэтым згадвае, ён аб гэтым кажа. Таму мэта, каб ражалі бабы. Ну так? Ну так. А потым ты глядзіш. Швецыя, Нідерланды. Две краіны, где 20 гадоў таму дазволілі, ну, прыкладна, і шлюбы, і дзяцей дазволілі гэтым парам мець. І чамусьці ў іх нараджальнасць адсоткаў на 30 вышэйшая за Беларусь. То бок гэта логіка, я напісаў посце, яна не працуе. Калі ты забараняеш і шлюбы, гэта ніяк не ўплывае на твою нараджальнасць. Людзей атрымліваецца менш, а не больш. Гэта брэд, ну і самае, канешне, ну калі ты вывучаеш нараджальнасць, ты бачыш, што Беларусь сапраўды, яна на першых радках у сусветным рэйтынгу, там, дзе падае насельніцтва і там, дзе людзі адмаўляюцца нараджаць. Мы разумеем, чаму. І сапраўды ў каментары прыйшлі людзі, якія пераключылі тэму, ха-ха-ха, што ў Літве, што ў Польшы. Сапраўды і Літве, ў Польшы таксама зараз, я лічу, што з-за таго, што зараз вось такая абстаноўка, з-за таго, што Расія напала на Украіну, сапраўды і ў Літве, і Польшы таксама ражаюць менш. Але і ў Літве, і ў Польшы ражаюць больш за Беларусь. Гэта свежая дадзена. Ва ўсіх краінах ёсць праблемы у трох, але і ў Літве і Польшы ражаюць больш, чым ражаюць у Беларусі ў разліку на 1000 насельніцтва. Што ж датычыцца, прабачце, прапаганды нетрадыцыйных каштоўнасцей і побач вось з гэтай самай педафіліі побач, я не кажу, што наўпрост. Ну, давайте паглядзім на фотак, і калі можна на яго паглядзець. Ёсць? Ёсць. Ну, вось мальчик Саша, 72 года. Годика. Годика. И девочка Алия, 22 годика. Ну, уже все нормально, дорослый человек. Падаецца не педафілія. Але ж, адкажыце мне, калі ласка, наколькі вось гэта, сука,
традыцыйныя каштоўнасці. Гэта ввогуле што, і калі вы вводзіць такія законы, ну, магчыма, трэба на сябе ў люстэрка паглядзець перад тым, як вводзіць гэтыя законы. Ці законы гэтыя для людзей, а для мяне некія іншыя законы, як заўжды. Вось такі с утра выстреліў, конечно, пуст, там панеслось, как бы. Вентилятор, конечно, запрацаваў добра. Але, ну, Зміцер, ну, сапраўды, ведаеце, гэтае... Мы як быццам прызвычаіліся, як быццам вось уже, ну, што, ну, прыдурак там з умкай ходзіць да хакеістаў, так? Но у нармальнай краіне, калі ты распавядзеш, што адбываецца ў Беларусі ў гэтым сэнсе, ну, дзікасць, гэта не ведаю, 17 стагоддзе нейкае. Ведаеце, чалавек яго гарэм. Ну, я колькі там вот памятаю розных гэтых прэс-канферэнцый, там размов, вялікіх размоваў ці яшчэ што-нибудь, калі заходзіла тэма пра там сямейныя там каштоўнасці, сям'ю і гэта ўсё астатняе. Вот мальчик Саша, 72 годзікі, заўсёды казаў про тое, што ну вот мы ж должны сям'ю берагчы, сям'я это мужчына-женщина, адказнасць, там дзеці, ўсё астатняе, і дадаваў: на меня не надо смотреть. И все такие: ну, Саша-то молодец, видишь, может-то. Это может быть белорусская такая, ну, таки менталитет, коли вот может-то пайсці там налево, зрабіць, знайсці ў капусте мальчика Колю, принести, сказать: вот, смотрите, традыцыйныя каштоўнасці. Тое, што адюльтэр з'яўляецца беларускай класічнай традыцыйнай каштоўнасцю, не з'яўляецца сакрэтам. Калі вы паглядзіце там на нейкія там апытанкі, да, то вы ж, ну, себе можете уявіць гэтае становішча, што мы, ну, неяк даўным-давно живем не потому, что написано у, ведаеце, у не ў Бібліі, а дзе там у запаведзях. Гэта сапраўды такі, ведаеце, некая маральны такі згіб у грамадстве. І я, конечно, ні ў коім разе не глядзіць на мяне як чалавек, які кажа: вось вы ўсе неправільныя, а я правільны. Да не, я ж такі ж самы. Ну, такі самы. На 100%, як і ўсё грамадства. Таму і гэта такая, ведаеце, вельмі цікавая тэма, таму што не мы ж адні такія. То есть гэта ж неяк выглядае так, што... У гэта буйна такая длинная история. У чым гісторыя? Ведаеце, Зміцер, вось мои бабуля з дзядулі, якія жылі на сяле, для іх шлюб гэта было што? Яны без гэтага шлюба, адзін без аднаго, просто не выжылі бы у савецкай дрэўні. Таму што камусьці трэба было араць, камусь было трэба дзяцей гадаваць, і дзяржава ў іх жыцці была вельмі мала. Она не будавала ніякіх сацыяльных сервісаў на беларускам селе. Ведаеце? І шлюб яшчэ 2 пакалення таму, ці 3 пакалення таму, гэта была, ведаеце, такі спосаб выжываць. Ён амаль не быў звязаны там з каханнем, тым больш з вернасцю і так далей. І тое, што вось ідзе такая перабудова грамадства, і мы, навучыўшыся самыя на сябе зарабляць і жыць адныя, мы і жанчыны, мужчыны, мы разумеем, што у нас зараз колькасць людзей, які жывуць адным, ну там 30%, 40% у сучасным грамадстве. Мы пераасэнсоўваем гэты брак, ідзе нейкі працэс, шлюб, ідзе нейкі працэс такі, ведаеце, перабудова з аднаго ў другое. Но калі вы запытаецеся там 100 гадоў таму, ці перашкаджае там брак мець нейкі шлюб, мець нейкія адносіны на стороне, не перашкаджае, і это было сапраўды нормай. Але ж мы живем в 21 стагоддзі все-таки, Зміцер. І тое, што было з намі там в 20 стагоддзі, калі мы гэта цягнем 21, ну неяк, напэўна, гэта ўсё ж таки недобра. Ну да, тым не менш, скажем, тыя ваши асноўныя апаненты, якія прыйшлі ў каментары, яны указваюць вам на тое, што, да прыкладу, у Нідерландах і Швецыі рост, скажем так, нараджальнасці, добрыя лічбы па нараджальнасці, ну, адносна добрыя па нараджальнасці, вышэйшыя за беларусаў, это за кошт нелегальных мігрантаў.
другі рассказывае про тое, что вось вы кажаце, у не свабодным грамадстве жанчыны наражаць не хочуць, і кажуць, конечно, Сомали очень свабоднае грамадства, ці Кітай там вельмі свабоднае грамадства, там дзе нараджальнасць от нелагічны Кныровіч-то оказывается. Ну, па-першае, я бы ўсё ж таки прапаноўваў параўноўваць параўнальны. Мы Еўропа. Ну ж Еўропа. Беларусь, Еўропа яшчэ, не Афрыка ж. Ну не Афрыка. І мы, нягледзячы на тое, што мы пражылі ў Савецкім Саюзе 70 гадоў, ўсё ж таки мы культурна еўрапейская краіна. І таму, калі мы ўсё-таки параўноўваем, я разумею, што Сомали знаходзіцца на зусім іншым узроўні, і Пакістан яшчэ на зусім іншым узроўні, і там ты пабачыш нараджальнасць 4 чалавека на жанчыну, 6 чалавек, 6 дзяцей на жанчыну. Ну гэта ад адсутнасці адукацыі. Мы разумеем, ад чаму гэта, і таму параўноўваць Беларусь і з Сомали, і, напрыклад, з Японіяй, якая 30 гадоў стагнацыі знаходзіцца, так? Таксама некарэктна. Все ж таки, не трэба гэта параўноўваць. А параўноўваць трэба параўнальна з еўрапейскімі краінамі. Па-другое, калі мы кажам пра Нідерланды і ці Швецыю, ну, па-першае, дзеці нелегальных мігрантаў, мне падаецца, не трапляюць у статыстыку. Гэта першае. А па-другое, ну, як бы мы не казалі, ведаеце, вось 500 мільёнаў чалавек жыве ў Еўропе, так? І максімальны поток мігрантаў быў 1 200 000 за год. Гэта был максимум. Напэўна, зараз 200 ці 300 тысяч, то бок уплыў мігрантаў, ён ёсць, але ты яго бачыш, ведаеце, у буйном горадзе ты можаш у цэнтры адчуваць сябе ў мігрантскай серадзе. Мы разумеем, што гэта так. Але калі ты разлічваеш на статыстыку цалкам, не будзе такога ўплыва мігрантаў на статыстыку нараджальнасці ў Швецыі ці ў Нідерландах. Мне больш за ўсё спадабалася, што вось гэтыя ваши, якія там падлаўлівалі Кныровіча на, там скажем, там не лагічнасці ці не адпаведнасці ці там на слабой аналітыкі, чамусьці вот як чэрці ад ладана ухіляліся ад таго моманту, які, так бы мовіць, абурыў і падарваў з самай раніцы Кныровіча пісаць гэты допіс. Гэта вот пра мальчыка Сашу 70-гадовага и девочку Алию 22-гадовую, и вот как бы вот ўсё это, и яны как-то вот гэтую тэму вот абыходзяць. Мне падаецца, у іх гэта адбываецца на аўтамаце, што яны не тое, каб, ведаеце, там сядзелі такія перад тым самым ці перад тэлефонам ці недзе яшчэ, і такія пакутавалі. Вельмі хочацца напісаць, але не магу сябе дазволіць. Мне падаецца, ведаеце, што шмат якія беларусы, і гэта не, ну, нікаго я не хачу гэтым не прынізіць, канешне, просто лаўлю на тым, што адбываецца. Такія тэмы яны, ну, цалкам на аўтамаце просто, ну, намагаюцца не бачыць, таму што, канешне, гэта небяспечна. І вось, ну, калі ты прыехаў у Польшу, ты не заўважаеш сам гэтае тэму, то ты, ну, ж павінен себе лавіць на гэтым аўтаматычнай гэтай рэакцыі. Но мне падаецца, што яны гэта робяць не наўмысна, а вось пакуль ты ім не тыкнеш у мальчыка Сашу 72 гадоў, яны і потым, калі запытаеш, яны скажуць, што тэкст был не пра мальчыка Сашу, а пра нешта іншае. Знаете, я услухаваў, згадаў гэты фільм «Залаты цілёнак». Памятаеце, калі бэнда з Ашурай Баглаганавай глядзелі з верху, як Панікоўскі пайшоў да гэта сакратара там этого выканкама, там ці хто ён там быў, і ён і заходзіць у кабінет і заходзіць у кабінет, і там что-то там идет, і тут бюст Маркса, і яго как бы как молния ударил, раз, і ў другі бок пайшоў. Так і тут как бы тэма такая, как бы откидывая адразу чырвоныя лініі. Але давайте вот, калі мы заговорили про такія вось тэмы, скажите мне, ласка, все ж таки, что гэта за візіянер з Сувалкі клуба Кныровіч? Як не гуглім, так все нейкі найт Сувалкі клуб начны. Это вы подпрабатываете в каким-нибудь стриптиз-клубе, ці что? Я б, конечно, жадаў мець так, я б, конечно, жадаў, што каб зараз не жартавалі, таму калі б у меня была такая форма і магчымасць выглядаць як чалавек, які можа працаваць у Сувалкі найт-клабе, гэта было бы, конечно, мне было прыемна, але, на жаль, гэтыя гады прайшлі, калі яны калісьці былі.
Калі казаць шчыра, то канешне ведаеце, вось, ну я ж сказал, што я не маю палітычнай пазіцыі, канешне, калі на мне накідваецца зараз Латушка, мне неяк там дзіўна, таму што я яго палітычным сэнсе не збіраюся чапляць, няхай жыве і сам сябе робіць тое, што ён лічыць сапраўдным. Але я пішу многа, у тым ліку пра палітыку, у тым ліку пра тое, як бачу будучыню, і вось наша праграма, якая будзе пасля Лукашенка, гэта таксама вынік маіх разважанняў. І каб нешта прапаноўваць слухачам, нешта прапаноўваць на мерапрыемствах, якіх я ўдзельнічаю, прапаноўваючы свой асабісты погляд, ведаеце, не будучы на чыімсьці баку ўнутры беларускай пазіцыі. Всё ж таки я вельмі намагаюся быць аднолькава далёкім ад Ціханаўскай, Латушка, Цэпкала, Пазняка і так далей. Але некую візію я ўсё ж таки прапаноўваю. І у меня ёсць уяўленне аб тым, што далей будзе адбывацца, і аб тым, якую кропку мы павінны трапіць праз 5 гадоў, каб был найлепшы вынік. Усе разам павінны трапіць. Не как бы асабіста я ці асабіста Франак Вічорка. Мне падаецца, што я ведаю, што куда мы павінны трапіць. І гэтаму павінна было даць нейкае названне, таму што калі прыходзіш на мерапрыемства і давайте паразважаем вось аб гэтым, і ну хто? Там блогер, ганаровы прадпрымальнік, ці вядоўца там той ці іншай праграмы, ну гэта не тая роля. Таму мы зашлі такое названне, тым больш, што сапраўды існуе Сувалкі клуб. Гэта клуб інтэлектуальны, і туды ўваходзіць некаторая колькасць людзей. Сапраўды мы раз-пораз сустракаемся, каб абмеркаваць, абмяняцца думкамі і для сябе прыняць нейкія там рашэнні аб будучыні. Пытанне, хто туды ўваходзіць, не адкажу, таму што яны паабяцалі мяне забіць, калі я буду адказваць на гэтае пытанне. Пытанне, ці можна... Конечно, хто ўваходзіць у масонскую ложу, застаецца ў масонскай ложы. Да? Пытанне, ці можна туды вайсці? Нет, вход туды такі зачынены, але лічыце, што я прадстаўляю некую колькасць людзей, і калі я кажу нешта, то гэта, канешне, вынікі агульнай думкі, а не мае асабістыя. Ну што ж, як гэтая інтэлектуальная багемная тусовка ставіцца да выбару Координацыйную раду на завяршэнне? Ужо што-нибудь? З болем. Што вас туды не прынялі, ці што? Што не паспелі свой спіс сфармаваць? Не. Ну, мы, канешне, калі мы ўсё ж таки пазіцыянуем себе вот так, то мы не планавалі свой спіс, тым больш, што я полгода таму заявіў о том, што я не пайду, і пакуль я прытрымліваюся такой пазіцыі. У чым боль? У тым, што, канешне, ну, калі ты бачыш зараз, як адбываюцца дэбаты, якая цікавасць у беларусаў да іх, то, канешне, мы разумеем, наколькі за 2 гады упала цікавасць беларусаў. Што гэта самая маргінальная тэма беларускіх СМІ, якая можа быць, і зноў мы зробім 4-й анонс, зараз з метро мы скажам, што праз 3 гадзіны у нас на Еврараду будуць дэбаты паміж, мне падаецца, Мартынова і Пракопчык. Так. Ну, напэўна, вы прыйдзеце, все ж таки паглядзіце гэта, таму што Еўрарада галоўная палітычная плашчадка для беларусаў, все ж таки мне падаецца. Але боль вось менавіта з-за таго, што людзі рэагуюць на немагчымасць уплываць на палітыку, рэагуюць адсутнасцю вось такого внимания. Я бы лічыў перамогай, агульнай перамогай Координацыйнай рады і выбараў Координацыйнай рады, калі б яны сабралі хаця б столькі ж галасоў агулам усім. Мне ўсё роўна, хто там пераможа. От сапраўды, мне ўсё роўна, хто пераможа, таму што павінна захоўвацца структура. І вось калі колькасць галасоў будзе такая ж, як было мінулым разам, гэта будзе перамога. Мой асабісты голас там будзе на 100%. Я прыйду галасаваць, ну таму што вось такія дурны. Вось до конца з людзямі, якія рызыкуюць, сапраўды рызыкуюць шмат чым. Я нагадаю, што гэта 170 чалавек, якія зараз балатуюць Координацыйную раду, на кожным з іх будзе новая крымінальная справа. Гэта не жарт. Таму з болем, з магчымасцю, думкамі аб тым, што калі будзе абраная новая Координацыйная рада, яна будзе такая ўсё ж таки больш працоўная, чым мінулая Координацыйная рада, мы будзем туды нешта прапаноўваць для агульнай нашай будучыні. Дзякуй вялікі. На сёння развітваемся. Нагадываю пра YouTube канал спадара Александра Кнырович План. Заходзьце, подписывайтеся. Таксама ў суботу першая пілотная праграма на Еврараду с Александром Кныровичем пасля Лукашэнкі.
Ну сустрэча Кныровіча з Ягоравым, ну не з Ягоравым сустрэча, а Кныровіча і Ягорава з тымі, хто завітае на гэтую сустрэчу у Гданьску. Ну і сустрэча з Лукашуком і не толькі у Брусэлі 19 у нядзелю у місіі дэмакратычнай Беларусі ў Брусэлі. Вось на гэтым усё. Подписывайтесь на YouTube канал Еўрорады. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.